Польшча можа атрымаць ядерную зброю. Якім будзе адказ Беларусі? І як вялікая вайна на Блізкім Усходзе можа развязаць рукі Расіі ў нашым рэгіёне. Я Алей Залеўскі, вітаю гаспадарства. Вы глядзіце тут і там праграму, дзе мы абмяркоўваем супольныя тэмы з нашымі суседзямі. Сёння нашыя госці польскі журналіст Якуб Бернат, прывітанне, і журналіст вот так, аўтар праграмы Код НАТО Ярослав Стешык. Прывітанне, Яра. Прывітанне. Ну а гаспадарства, пакуль ідзе застаўка, ёсць час падтрымаць гэтае відэа лайкам. Загадзя дзякую, а мы пачынаем. Ну і пакуль мы пяройдзем да пытання, што з ядравай зброяй у Польшчы, я прапаную ўсё-такі на пачатку задацца пытаннем, ці яна ёсць у Беларусі. Бо вось мы маем відэа, якое вельмі гучна разыходзіцца апошнімі днямі, пра тое, як у Лукашенка Александр упершыню наведаў нават не арыгінальны Макдоналдс, а беларускую падробку гэтага прадпрыемства Макбай. Ну і там чалавек, які любіць размахваць ядернай дубінкай на ўвесь кантынент, не змог расплаціцца з касавым роботам, апаратам, то бок, так? У выніку, я дапускаю, бюргер ён свой атрымаў, ну але сама аперацыя не прайшла. Дык можа, і з беларускай ядернай зброяй у нас падобная гісторыя, бо украінцы дагэтуль кажуць, што гэта блеф, а еўрапейцы дагэтуль не пацвярджаюць, што ў Беларусі ёсць ядравая зброя. Калі казаць пра ядравую зброю ў Беларусі, то это расійская ядравая зброя, таму гэта ядравая дубінка не Лукашэнкі, а Пуціна. І Лукашенко любіць рабіць выгляд, што гэта ягоная дубіна, і ён нібыта тут зараз усім пакажа. У нас была гаворка спачатку пра тактычную ядравую зброю, якую могуць насіць штурмавікі Су-25 і ракетны комплексы «Іскандер». Заўжды былі такія фармулёўкі, што гэта пераабсталяванне гэтай авіяцыі, гэтых ракетных комплексаў на тое, каб яны маглі гэтую ядравую зброю запускаць, тактычныя ядравыя заряды, то бок не стратэгічна, не такія магутныя. Вось, але пацверджанняў гэтых заяваў, як бы, таго, што ўжо самі этой боегалоўкі дзесьці ў нас ёсць, няма. То бок, ёсць месца, дзе яны могуць захоўвацца, але што яны ёсць, то пакуль няма. Былі заявы ў 23-м годзе, калі не памыляюся, амерыканская выведка вайсковая казала, што нібыта можна не сумнявацца, што Пуцін там гатовы размясціць ядравую зброю ў Беларусі. Але пацверджанняў не было. Ну, але все-таки все как бы договоры были подписаны, и она может быть появиться там в любой момент. И как бы, если смотря на это, но это угроза для Польши, и тут здесь как бы говорка про атомную зброю у Польши, это как бы уже ответ для того, что появилось в Беларуси. Ну, то бок так, я так разумею, суседзі сыходзяць все-таки з таго, што ядравая зброя, калі яе няма, то ў любы момант можа з'явіцца ў Беларусі. І ці у любы момант яна не можа з'явіцца ў Польшчы. Як пачалася гісторыя з размяшчэннем магчымым ядравай зброі у нашай заходняй суседкі? Спачатку выступіў Макрон. Давайте паслухаем. Гэтыя захады будуць дадатковымі да ядравай місіі НАТО, у якой, нагадваю, мы не ўдзельнічаем. Прапанаваны намі перадавы механізм стрымлівання з'яўляецца асобнай захадай з уласным значэннем і цалкам дапаўняе намаганні НАТО як з тактычнага, так і з стратэгічнага пункту гледжання. Акрамя нашых брытанскіх і нямецкіх партнёраў, да гэтага далучацца Польшча, Нідерланды, Бельгія, Грэцыя, Швецыя і Данія. То бок Францыя, еўрапейская ядравая дзяржава, запрашае таксама падзяліцца ядравай зброяй з Польшчай, на што прэм'ера гэтай краіны Дональд Туск адказаў наступнае. Ён адказаў: Польшча вядзе размовы з Францыяй і група найбліжэйшых еўрапейскіх саюзнікаў у справе перадавой праграмы ядравага стрымліва. То бок размовы вядуцца. Што з гэтага вынікае канкрэтна? Калі і ў якім выглядзе з'явіцца ядравая зброя ў Польшчы? Ну, здесь проблема, во-первых, как бы тем, что на эту тему говорят американцы. Они не очень хотят нам свою ядровую оружие отдавать в рамках так званого nuclear sharing.
что означает, что они просто нам одолжают, как бы, ну, так, как Россия с Фактично, Беларусью так. более-менее делает. Но и здесь появилась Франция, которая как бы более готова на такой шаг. Ну и сейчас, конечно, в Польше появилась такая проблема, если брать вот это оружие от Франции или ждать на реакцию американцев. Я думаю, что здесь как бы такая политическая игра, чтобы показать тоже американцам, что у нас есть альтернатива для их оружия. Если они не дадут, может, мы пойдем и спросим Францию. И я так это рассматриваю, потому что это для меня еще долгая дорога до... Доўгая дарога. Ну але ўжо няма пытання, ці будзе в Польшы ядравая зброя. Цяпер толькі ёсць пытанне, калі яна будзе. Я правильно зразумеў? Ну, Прабачце, я скажу дакладна, што мы ведаем як бы ад першых асобаў. У гэтую суботу якраз наша журналістка Юлія Гунько задала пытанне, канкрэтна гэтае пытанне міністру замежных справаў Радославу Сікорскаму, і ён адказаў наступнае. Пакуль няма nuclear sharing праграмы амерыканскай зброі у Польшчы, і пакуль ёсць толькі дыялог пра тое, каб пачаць абмяркоўваць з Францыяй. І пакуль што як бы невядома, это афіцыйная пазіцыя, невядома, а другое, чым менш пра гэта размоваў, тым лепш. Вось такая была афіцыйная пазіцыя кіраўніка польскага міністэрства замежных справаў. І ён кажа, што все гэтыя справы ўвогуле, все гэтыя размовы мусяць быць пад найвышэйшым узроўнем сакрэтнасці. Ну, гэта таксама трошкі такі публічны блеф, можа, як выглядаць, што нібыта можа няма, але можа ёсць у нас гэтая зброя, фактычна сказаў Сікорскі. но... Ці будзе? Можа будзе, а можа і не будзе. Может, не будет. Скорее всего. Но все-таки, поскольку Беларусь и Россия, они декларируют, что заявляют, что в Беларуси есть уже ядровое оружие, но у нас как бы руки развязаны, да, я так думаю. Что мы можем делать что угодно. Ну, уласна, не толькі Польшча, але і Літва. Яна таксама падтрымала Польшчу у яе жаданнях так атрымаць гэтую зброю. Пакуль пра Літву не вядзецца, але Літва хоча таксама гэтым скарыстацца. Вось што сказаў міністр замежных справаў гэтай краіны. Гэта павінен быць ясны сігнал для Расіі. Калі вы сюды прыйдзеце, мы не будзем абараняцца толькі на нашай зямлі. Мы знішчым вас усіх. Вельмі жорстка датычна расіян, да? Калі сітуацыя таго запатрабуе, мы зробім гэта сродкамі, якія у нас ёсць, у тым ліку і ядравымі, бо адносна гэтага выказваўся міністр замежных справаў. Я нагадаю, што тая ж самая Літва да 27-го года хоча там стварыць вялікую, некалькі нават батальёнаў, 4-8 тысяч нямецкіх жаўнераў маюць размясціцца. Брыгада будзе складацца з 5 батальёнаў, так, там 3 мільярда евра кошт, гэта будуць і танкі, таксама і дронавыя войскі. Вось, то бок фактычна такая гонка ўзбраення ў нашым рэгіёне. І такім чынам Польшча будзе з ядравай зброяй, Беларусь з ядравай, Украіна мае і так самую моцную армію ў Еўропы. Літва будзе з нямецкай зброяй і леапардамі. Да чаго гэта вядзе наш рэгіён? Это больш будзе гарантыя, што раз мы такія все ўзброены да зубоў, што не будзе вайны, ці наадварот рызыкі ўзрастаюць? Я б сказаў так, у гонцы ўзбраенняў прайграе той, хто у ёй не ўдзельнічае. Украіна практычна сваю армію зрабіла арміяй ізгояў да 2014 года. Я помню часы, калі пры прэзідэнце Юшчэнку распрадавалі проста маёмасць украінскую вайсковую. Да чаго гэта прывяло? Да таго, што Крым захапілі хутка. Для Расіі гэта не мела ніякіх ваенных наступстваў, выніку і палітычных, і... Ну, незаўважна, нават сказаў бы, незаўважна. Людзі прачнуліся, ўжо Крым не... Скажам так, хто глядзеў, той глядзеў. Мы з табой бачылі у 2014 годзе, мы ўсе бачылі гэтыя ударныя верталёты, якія ляцелі ў Крым, бачылі гэтую бронетэхніку, але Украіна страціла зямлю, таму што не рыхтавалася да абароны. Калі адзін бок не рыхтуецца да абароны, а другі рыхтуецца да агрэсіі, то агрэсар проста захопіць гэты другі бок. Калі такая раўнавага захоўваецца, то менш верагодна, што вайна будзе.
Вайна будзе і акупацыя будзе толькі там, дзе няма войска, якое гатовае абараняцца. Гэта паказвае гістарычная практыка. Ну вось пытанне, што тады з Беларусю? Беларусь нібыта ўзброеная, нават нібыта арешнік, рыхтуецца платформа, так, нібыта нават... Пад расійскім кіраўніцтвам. Так, ядравая зброя. Ну, але вось пытанне, ці беларускае войска так, у стане і ці будзе бараніць, і каго на будзе бараніць, Лукашенка ці Беларусь. Як ты бачыш гэтую гісторыю, да чаго ідзе наш рэгіён? Гэта добра, калі все краіны гатовыя да магчымай вайны? Ну, Ці рызыкі? хорошо. Ясно, что нехорошо, потому что лучше было нам в годах 90-х и нулевых, когда вот не было такого как бы напряжения. Нават візу паміж Польшай і Беларусі не было, па ваўчерам Да, все было нормально, и я думаю, что лучше было, что эти деньги шли не на здесь танки, не на солдатов, а в другие области. Но все-таки так ситуация сложилась, и, конечно, Лукашенко, который заявляет, что он вот здесь пригласил ядерное оружие России для защиты от Польши, это полная чепуха. Просто Польша не будет нападать на Беларусь, и зачем ей это? Но все-таки он как бы здесь такой аргумент употребил, но, к сожалению, нам надо тоже как-то ответить на факт, что в Беларуси уже гипотетически или нет оружия, такое оружие есть. Ну, это, конечно, проблема, но это как бы логика уже того, что случилось после 2022 года, после российской агрессии на Украину, что мы поняли, не только мы, тоже Запад понял, что Россия все-таки за все эти годы до войны она готовилась до войны, но на первый как бы шаг тут Украина пошла, но мы можем быть тоже, Польша или Эстония, может быть jakby следующим целям этой российской агрессии. Ну, Беларусь, Литва, Польща, ты кажаш, Эстонія, все рыхтуюцца да вайны. Да якой вайны? Так, яны рыхтуюцца. Вось гэтае пытанне. Бо мы пабачылі, што нават Расія таксама, ты кажаш, нібыта рыхтавалася да вайны, а ў выніку абламалася. То бок не так рыхтавалася, ці не да такой вайны. Вось тут я, Ярослаў, у цябе хацеў запытацца, ты вельмі, я ведаю, глыбока сочыш за падзеямі за вайной на Блізкім Усходзе. Якія мы можам зрабіць цяпер высновы? Вось, перанясемся на іншы тэатр вайсковых дзеянняў. Так, Іран. З той вайны мы бачым, як это на парадак вышэй, так, вышэйшага парадку тэхналагічнага краіны праводзяць сваю СВА, скажем так, Ізраіль, так, аператыўная Ізраіль і ЗША. Аперацыя. Так, якія высновы вось з гэтай вайны ты зрабіў, якія Расія зробіць з гэтай вайны высновы, каб вось, як кажа Куба, з наступнымі крокамі пайсці там у наш рэгіён? Вайна гэта заўжды жах, гэта боль, і я як беларус, мне заўжды глыбокае пачуцце, наколькі гэта кепска, і я спачуваю людзям, якія церпяць ад этого. Перадусім цывільныя людзі церпяць ад вайны. Я б хацеў, канешне, як і ўсе, каб як хутчэй гэта скончылася, і в прынцыпе справы пайшлі па маршруту замірэння. Але тое, што адбываецца ў Іране, парадаксальна, але гэта мае вялікі ўплыў на наш рэгіён. Пасля таго, як амерыканская авіяцыя, флот, ракеты, пасля таго, як яны нанеслі такі ўзровень шкоды іранцам, знізілася верагоднасць, што у нас штосьці адбудзецца праз нашу тэрыторыю, зноўку пойдуць там на Сувалкі, на Вільню расійскія войскі, на Нарву, Нарва далей. Знізілася верагоднасць таму, што, скажам так, у дадзеным выпадку Дональд Трамп паказаў Пуціну, паказаў Сі Цзіньпіну,
Лукашенко таксама і Кім Чен Ыну паказаў такую сваю амерыканскую кучкіну маць. Што мы можам з вами зрабіць нават канвенцыйнымі метадамі, то бок не ядравай зброі. Гэта толькі было выкарыстана ў Іране 2 авіяносныя ударныя групы, а ўсяго іх 11 у Злучаных Штатаў. А тут 2, плюс там каля 300 ізраільскіх самалётаў, там ізраільскі флот таксама дапамагаў. Але гэта толькі ЗША, без іншых саюзнікаў па НАТО. І Іран гэта даволі моцная краіна. У іх на войска ішла агромная частка бюджэту. Яны ўвесь час ваявалі у суседніх краінах, у Сірыі, у Іраку, У Лефтонусе вайсковым увесь час. у Ліване. Там былі заўжды іранскія, скажем так, баевікі. Проксі. Проксі вайна. У іх моцная ракетная прамысловасць. У іх была хвалёная расійская ПВО-сістэма, то бок С-300 і іншыя. І што аказалася? Яны не збілі ніводнага амерыканскага самалёта ці верталёта гэтай ПВО. Былі страты ў амерыканцаў ад friendly fire, то бок ад кувейцкага лётчыка. Але іранцы не змаглі практычна нічога. То бок, ёсць страты ў амерыканцаў, ёсць страты ў ізраільцян, але яны проста, калі паглядзець, гэта абсалютна розныя страты. І вось Владимир Путін і Александр Лукашенко сядзяць, глядзяць это ўсё і думаюць, калі там нашыя ПВО не спрацавалі, чаму яны спрацуюць тут? Это В Венесуэле не спрацавалі. В Венесуэле яны таксама не спрацавалі, і падобна, што ў Злучаных Штатаў штосьці ёсць супраць савецка-расійскіх сістэмаў. Гэта аперацыя яшчэ мае такі непасрэдны ўплыў на наш рэгіён, што ва ўкраіне будзе, магчыма, перавага для украінцаў, як не дзіўна. Чаму? Я тады, можа, калі ты ўжо дайшоў да Ўкраіны, я толькі звужу пытанне. Вось гэты канфлікт, ён як адаб'ецца на вайне ў нашым рэгіёне, который ўжо ідзе ва ўкраіне, ён прыспешыць падзеі на фронце, ці, наадварот, іх запаволіць, замарозіць, скажем так, што ў выніку паспрыяе замірэнню хутчэйшаму? Я б сказаў так, гэтыя падзеі дакладна аслабяць расійскае войска. І дакладна аслабіць... А не украінскае, у іх не будзе для пэтріятаў хапаць? Якраз такі пэтріяты ў іх будуць, таму што зараз ідзе гандаль. Калі мы кажам пра Украіну, Украіна зараз можа прадставіць свае тэхналогіі перахопу гэтых шахедаў, яны свае дроны зенітныя могуць прадаваць, але толькі калі яны атрымаюць ракеты для пэтріятаў, для того, каб збіваць расійскія балістычныя ракеты, все это іскандеры, каб збіваць. Ім трэба ракета ПАК-3, калі я правильно памятаю, для гэтых пэтріятаў, і далейшая дапамога. Тое, што Трамп, чым ён спрабаваў... А расійскае войска чаму будзе аслаблена? Таму што Іран быў адным з важных спонсараў. Не толькі шахіды самі іранскія пастаўляліся ў Расію, не толькі кампаненты для того, каб это отверточная сборка называется, там в Алабуге, так? Іранскія туды пастаўляліся. Не толькі сама тэхналогія. Іран гэта яшчэ спонсор артылерыі. Каля 300 000 артылерыйскіх снарядаў было пастаўлена з Ірану ў Расію. Праз Каспійскае мора можна вазіць колькі заўгодна. Мільёны патронаў для стралковай зброі. Каля 300, калі я не памыляюся, ракетаў «Фатех». Гэта ракета «Земля», то бок яны... гэта не такія там стратэгічныя балістычныя ракеты, але таксама якія могуць біць па лініі фронта ці па прыфронтавых гарадах кшталту Харкова і Сумаў. Цяпер гэтага няма. Цяпер у Іране выбіта абсалютна ўся сістэма паветранай абароны. І калі скончыцца, а яшчэ нічога не скончылася, калі скончыцца, калі іранскі рэжым утрымаецца, то яму будуць патрэбныя гэтыя зеніткі расійскія. А ў Расіі сваіх зенітак не хапае. Расійскія зеніткі, выбітыя ў Расіі моцна, яны не паспяваюць для свайго рынку іх рабіць. Іран, калі будзе прасіць там на нешта мяняць, калі купіць, для расійскага рынку будзе, для расійскага войска будзе менш зенітак. І гэтак далей, гэтак далей. Але это так у месячных такіх перспектывах. А калі мы кажам пра цяпер, так? Пра цяпер я лічу, што расейцы бачаць, што ім можа пагражаць. Я думаю, што гэта на палітычным узроўні
Путін як мінімум мусить задуматися. Ну, а як ти лічиш, Куба, калі з іншага боку, вот это все аргументавана, кажа Ярык, але з іншага боку, Трамп фактычна зрабіў тое ж самае, што Пуцін умоўна ў 22-м годзе. Так, напляваў на міжнароднае права, ўзяў там са ўсёй сваёй армадай. Калі Ізраіль там яшчэ вёў вайну з Іранам, і это можна трактаваць як ответка Ізраіля, так, датычна Ірана, то ў дадзеным выпадку, ну, Трамп, скажем так, пераступіў праз гэта міжнароднае права. Ну і Пуцін паглядзеў на яго, ну, можна Трампу, можна і мне. No, ale to Putin pierwszy Ну сделал. так, Первый такое сделал, правило, и теперь это норма, Но- и теперь это норма. Но здесь такая разница, что как бы американцам получается, а Путину не получилось. И я думаю, что это первая проблема для Путина, что оказалось, ну, taki mem był w internecie kalendarz i na nim fewral, tam Maduro, nie, Janwar Maduro, fewral Хамини. Хamenei i tak dalej, i tak dalej. No, Syn Chamenei, u Putina takiego kalendara nietu i jego попытки, чтобы убрать Зеленского, тоже провалились на початку войны. Я думаю, что это его бесит, что Америка может, а у него только пропаганда была, которая говорила про 3 дні. Так, ну, але сотні... І так само, як ми, Куба, з тобою раніше розмовляли, важне адрозненне, Україна не атакувала Росію. Иран обстреливал Израиль, Иран обстреливал американские военные базы баллистичными ракетами и дронами, и Украина не провоковала никого. Украина ахвяра неспровокованной агрессии. Давайте тады, калегі, ўжо завяршаць трошкі і вот вяртаемся да нашай магчымай вайны ў нашым рэгіёне. Вось кажаш, Яру, што там Лукашенко, Путин глядзяць цяпер на што здольнае амерыканскае войска і сапраўды мы бачым, што ну менш стала актыўнасці такой агрэсіўнай беларускага рэжыму, скажем так, вонку і на межах і тыя ж самыя зонды, іх стала менш і мігранцкія гэтыя ж атакі сталі менш. Сапраўды ён больш хіба што это все в рэпрэсіўную ўнутр палітыку пайшло, чарговая хваля кнігавыдаўцоў, шмат каго затрымалі. Ці у гэтай сітуацыі, нават калі Пуцін будзе спрабаваць нейкім чынам падкавырнуць Еўропу, пакуль там у Польшчы, напрыклад, няма яшчэ гэтай ядравай зброі, падкавырнуць, неяк там справакаваць, яшчэ штосьці, выкарыстаць Беларусь, ці вось такім чынам в прынцыпе Лукашенко не можа замарозіць сітуацыю ў сябе, так? Не толькі палітычную, як ён это зрабіў цяпер, але і вайсковую, так? Каб вот не дапусціць таксама так паўтора, скажем так, сітуацыі, напрыклад, з Украінай ў 22-м годзе, калі проста расійскае войска пайшло. Ці, в прынцыпе, бо тэарэтычна такі маневр яшчэ ёсць у Лукашэнкі. Ці ён... Выкарыстоўваць Беларусь для дапамогі Расіі, ён Так, працягне. так, Ён на гэтым але- зарабляе грошы, ён снаряды робіць Але ці для калі ўжо будзе артылерыі. гаворка пра вайну, ці Беларусь тады падтрымае, ці Лукашенко тады падтрымае Расію? Вось пытанне ў гэтым. Ці Беларусь... Я не бачыў на праспекце пераможцаў, калі будавалі палац незалежнасці, так званы палац Лукашэнкі, вельмі прыгожа аздоблены, калі казаць пра мастацтва. Але я не бачыў, калі яго будавалі, каб там капалі ну, мега глыбокі бункер. Калі аятала Хаменеі і ўсё гэта вайсковае кіраўніцтва Ірану, калі іх не спаслі норы ў горах, Іран гэта горная краіна, ну прабачце, Лукашенко ў балота не схаваецца. Я думаю, што ён будзе баяцца і будзе больш асцярожнічаць у бліжэйшым. Вось. Як табе бачыцца? Як з Варшавы бачыцца? Ну, конечно. Можа табе, ну і тваім суайчыннікам. Конечно, мы видели, что помежду Лукашенко и США как бы появилась там нота такого взаимопонимания. Но он там выпускает этих По капельке. политзаключенных, а американцы снимают санкции, да, на удобрения. Ну и я думаю, что Лукашенко будет как-то играть свою любимую игру
что он такой добрый тут полицейский может добрый дядька, добрый батька Вот. для американцев, что, ну, конечно, диктатор, но американцы не таких диктаторов, не с такими диктаторами не смогут договориться. И я думаю, здесь будет какая фишка в том, чтобы остаться диктатором, но для американцев, чтобы показать, что он небезопасный. Ну, побачимо, ці у этих тут з дідамі все тепер промовляють, у этих двох дідів Трампа і Лукашенки щось атрымаецца зрабіць асобна ад Пуціна. Дзякуй вялікі, шановныя калегі. Вельмі цікавая размова, будзем да яе вяртацца, асабліва калі фактычна даведаемся, што ядравая зброя ёсць у Польшчы. Ярослаў Сцешык і Куба Бернат былі ў нас у гасцях, для вас працаваў Алесь Залеўскі. Да наступных сустрэчаў в праграме «Тут і там».